чаму імкнецца чалавек, што лічыць ён галоўным, куды ляціць жыццёвы бег? Пытанняў вельмі многа. У кожнага яны свае, мы задаём сабе іх, іншым, дзеля таго, каб зразумець, к чаму ідём і з чым прыйшлі мы. На першым плане ў кожнага сваё. Адзін імкнецца стаць багатым, у другога толькі ж слава ў галаве, а трэці марыць жыць у Штатах. Аднойчы я задумаўся над тым, што ёсць на свеце лепшае багацце. Калі ты ведаеш, як жыў твой дзед, твой прадзед, што любіў твой бацька, калі ты адчуваеш на сабе, што ты часцінка іх пражытай долі, што ты працяг, што ты нясеш сабой усё, што продак твой не здолеў. Часцей патрэбна азірацца нам назад, цікавіцца, што хвалявала нашых продкаў, тым, як жылі, як працавалі шмат, як верылі, як выжывалі ў войнах. Багаты той, хто цвёрда на нагах стаіць, той, хто мінулае ў сэрцы мае, хто ў будучыню радасна глядзіць і дабрыні вароты адчыняе.